Ну что, народ, поделитесь своими секретами. Так, ми здымалі пранкі. Так. Мы здымалі няўдалыя пранкі. Зайшло добра, дарэчы. Але контенту трэба больш. Усё дзеля контенту. Ага. Трэба думаць. Ну гэта вы у нас тут крэатыўшчыкі, таму давайте, накидывайте. А давайте раздражнять людей. І як гэта раздражняць? Так, ідуць яны такі на працу, думаюць там пра праблемы свае. Так, а мы такі з'яўляемся знеадкуль і пачынаем іх злаваць. Але пры гэтым вы іх яшчэ і здымаеце? Бах, ідейка агонь, просто запішы, каб не забыцца. А што калі даць шмат грошай бяздомнаму? Гэта будзе вельмі добрым жэстам. Праўда, трэба запэўніцца, што мы заробім з відэа больш, чым дадзім яму. Ну а як жа, гэта ж вам не дабрачыннасць там нейкая? Не, А давайте запустим падкаст. Дарэчы, так, яны сёння папулярныя, а на якую тэму? Да якая розніца? У сэнсе? Трэба толькі высокаякасныя мікрафоны і нізкаякаснае меркаванне. Не, ну гэта... Здымем выбачэнне. Так! А вы што, штосьці натварылі? Ды не, гэта не важна. Зусім не важна. Просто выбачэнне набіраюць праглядаў больш за арыгінал. Так, выбачэнне. А на прыв'ю полуголую бабу поставім. І яна будзе на відэа? Ды не, яе там не будзе. А, ну, выдатны контент. Так, на прыв'ю. Давайте купляць рэчы і распаковваць. Так, анпакінг, а што потым? Усё. На гэтым усё. Просто открывать... Слухайте, а чаму замест усёй гэтай лухты не навучыцца чамусьці новаму, развіць сапраўдны талент, а потым паказваць яго свету? Не, ну гэта доўга. Ага. Давайте знойдзем, хто ўжо ўмее, і здымем на яго рэакцыю. Так, гэта ж будзе нашмат хутчэй. Ну так. Яшчэ можна ажаніцца, завесці дзяцей і здымаць іх кожны дзень дзеля лайкаў. Не, ну гэта ўжо неяк амаральна, не? Вырастуць, аддадзім у дзетдом, ё-моё. Так, хопіць, гэта ўжо ні ў якія вароты. Усё, што вы кажаце, ні халера, ні крэатыўна. Гэта ўсё вельмі амаральна. Примітивно? Да и увогуле бессенсовно, не? Думаю, ты просто завидуешь. Ты завидуешь. Я не завидую. Завидуешь. Угу. А божухна. Так, я завидую. Да все нормально, просто будь як мы. Так, зараз запускаем стрим на 4 гадзіны. Давай з намі, ёп. Але мне няма што сказаць. Так гэта зусім не важна. І людзі будуць гэта глядзець? Так. Гэта інтэрнэт, бэйба.